Якімі б раскошамі матэрыяльнымі нас не надзялілі, ніколі яшчэ не будзем шчаслівы, пакуль чужая воля будзе гаспадаром над нашай воляй. Каб гэтага не было, мы павінны растаптаць, знічтожыць адвечную ману, што мы не ёсць мы, што мы нейкае нешта, якое бы накарміў як быдло, дык і сыта будзе. Мы павінны душу нашу народную выявіць у сваім я, у сваёй самабытнасці і смела сягнуць па сваё неаддымнае права самім распараджацца гэтым сваім я. Зірні, Аленка, на Менск. Тут калісьці, як сказано ў нашай песні о паходзе Ігара, продкаў нашых галовы снапамі на таку слаліся. Душу ім ад цела веялі. А чырвоныя берагі Нямігі не зернем былі пасеяны, а касцямі гэных жа нашых продкаў. З гэтага бачым, што яны за нешта змагаліся, каб пад сценамі роднага гнязда косці свае пасеялі. І ў песні іхняе ўміранне засталося навечна жыць. А ці ж увекавечыць песня змаганне і ўміранне патомкаў? Не. Не. Бо змагаемся і ўміраем за чужое. Шмат хто з нас ужо змагаецца, умірае, але не за чужое, а за сваё. А песня аб іх ужо не забудзе. Але гэта адзінкі, Аленка. А душа агульнаграмадская яшчэ дрэме. Скінь сваю дрымоту, душа. Скінь. Абы толькі тыя, хто ўжо змагаецца, найбольш ясных паходняў асвяцілі. І сцежкі ўсе для паўстаючай грамады. Што ж, можа, і праўда. Што ж, можа, і праўда твая, Аленка. Можа, праўда і твая. Мы як бы пачынаем ужо адплюшчваць вочы і паўставаць проці гэтай паганай маны, што мы не ёсць мы. Але хістаемся яшчэ ту ўправа, ту ўлева. Яшчэ ясна азначанай мэты сабе не можам уявіць, а мэта, Аленка, у нас адна. Ведаеш, калісь амерыканцы, змагаючыся за сваю незалежнасць з Англіяй, напісалі на сваім сцягу несмяротныя словы: «Амерыка для амерыканцаў». І гэта памагло. І мы павінны напісаць агністымі рунамі на сваім сцягу «Беларусь». Пане мусье, можа, патрабуеце.